Чэрвень – самы папулярны месяц для арганізаванага адпачынку дзяцей. Усяго ў рэгіёне ў першы летні месяц адкрылася 858 лагера, у тым ліку 710 з дзённым і 148 з кругласутачным знаходжанням, у якіх аздаравіліся 39 тысяч і 9,2 тысячы дзяцей адпаведна. Магчымасць аздаравіцца прыставілася таксама дзецям сацыяльна неабароненых катэгорый. За кошт сродкаў рэспубліканскага бюджэту адпачылі звыш 600 дзяцей-сірот, 580 дзяцей-інвалідаў. 745 дзяцей сем'яў, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Сярэдні кошт пуцёўкі на 18 дзён у кругласутачных лагераў склаў 371 рубель. На такі ж тэрмін з дзённым знаходжаннем каля 107 рублёў. Для патаннення адпачынку дзяцей значная частка кошту пуцёўкі традыцыйна датуецца дзяржавай. Так, датацыя на адно дзіця ў аздараўленчых лагераў з кругласутачным знаходжаннем абаронна-спартыўнага профілю, а таксама ў лагерах працы і адпачынку склала 86 рублёў. У астатнія летнія месяцы ў вобласці плануюць аздаравіць яшчэ каля 15 тысяч дзяцей, у асноўным у загарадных стацыянарных лагерах. У некаторых з іх будуць арганізаваныя 4 летнія змены.